Добрая раніца, мае шаноўныя сябры. Так, з вами пачынаем Евротрак Сімулятор 2 сёння. У сэнсе працягваем, а не пачынаем. Не хапала яшчэ пачаць наноў. Калі ў нас зроблена 61 дасягненне, на якое я вытраціў больш за 300 гадзін свайго жыцця. Так, усё. Папаўзло вверх адразу. Мы на месцы, я гатовая. Працягваем нашу кар'еру. Злева ў версіі. Вы, як заўсёды, бачыце дасягненні, якія ў мяне ідуць па спісе. Асноўныя на сёння. Я лічу, што нават калі мы зробім проста лендмарк тур, а гэта адведаць 4 кропачкі, якія знаходзяцца на мапе, проста не адзначаныя звычайна, а максімум там будзе толькі іконка фотокамеры. Такім чынам, паехалі, зараз узгадаем, дзе мы тут было на апошнім тыдні, на мінулым тыдні мы гулялі. Я ўжо не памятаю, дзе мы, што мы стомленыя. У Гальфеш прыехалі. Так, нам трэба адпачыць. І куды нам ехаць адпачываць? У Тулузу? Не, хутчэй сюды. Так, усё. Выбачаюся, сёння штосьці з носам не тое, калі што буду шмыгаць так перыядычна. Калі надакучу вам гэтым шмыганнем, то вы дайце ведаць. Пайду здохну. Так. Але гэта хутка пройдзе. Гэта звычайная рэч, калі хто не ведае. У мяне зранку заўсёды штосьці там уносім. І праз нейкую там, не ведаю, праз хвілінак 20, мабыць, ужо павінна ўсё стаць як і было, як у звычайнага здаровага чалавека. Так, музыку, наколькі я разумею, вам добра чуваць, рухавік не павінна добра чуваць. Няхай так і будзе. Вось, калі што, я вось так падумаў, можа быць і такое, што гэта 4 кропачкі мы вельмі хутка адведаем лендмарк тур, а яхты ўсё ж такі і не будзе нам на дастаўку ў Марыну. Гэта дасягненне Сейлар. Вось, таму мы проста з'ездзім, адвязем цяжкія гэтыя грузы вялікія, якія трэба нам паркаваць і атрымліваць за гэтыя бонусы, пункты досведу, там трэба 1000 досведу, каб дасягненне атрымаць за паркаванне гэтых цяжкіх грузаў. Ось, калі што, то так і павядзем. Будзем глядзець па часе, колькі у нас застанецца, бо, як звычайна, мы да першай гадзіны дня будзем стрыміцца, будзем катацца, ну і ўсё такое. Ой, камера 660 еврыкаў. Пусть добра быць мільянерам, правда? 161 мільён на рахунку, і гэтыя 660 евро, яны просто як пыл, разумееце? Нават не той, які пад носам, а просто пад нагамі. Ты яго не заўважаеш. Ну, дзе гэты паварот? Ох. Так, ось пасру. Сюды. Так, Філ, вітанашкі. Дзякую за пажаданне. Дарэчы, ведаеце, я што згадаў, я на пачатку тыдня забыўся ж неяк план составіць на бягучы тыдзень нармалёва. І забыўся адзначыць, што ў суботу ў мяне ж экзамен, ён будзе ісці амаль увесь дзень. І ў ранку, і пасля абеду, такім чынам у суботу у нас не будзе стрыму. Вось пра гэта я забыўся. А гэта азначае, што заўтра у нас будуць не танкі, а Mass Effect. Во, мы замест суботы яго адкатаем.
Потому что танки уже были на гэтым тыдні, нічога страшнага, калі мы пропустим гэты танкавы стрым другі за тыдзень. Ось, так што заўтра у нас будзе Mass Effect. Спадзяюся, гэта будзе насамрэч, спадзяюся, бо уже трошки надакучыла. Гэта трэцяя часціна, трэба яе закончыць ужо. Так, амаль прыехалі. Я тут уже на экзаменах. Дякую. Ой, я не туди поехал. Там удача не патрэбная. Там трэба здаць толькі на гэты сертыфікат B1, ці як ён называецца. Каб потым была магчымасць атрымаць грамадзянства, калі спатрэбіцца. Так, усё, даехалі да зоны адпачынку, адпачываем. Так, добра, раніца прыйшла, сонейка устала, трэба і нам падымацца. Хадзем у меню, як звычайна, шукаем яхты спачатку. Гэта, бляха, яхта не дасць мне спаць, мне падаецца. Ой, божухна, толькі з Марына ўсё вывозяць. Куін, кальяры не цікавіць, фу. Не цікавіць кальяры, Марсель не цікавіць. Мне трэба ў Осла, і куды там яшчэ? Эсберг, хіба што, так, Эсберг. Аей, нічога няма. Так, а калі вось тут паглядзець? Тое самае. Штосьці гульня тупіць. Так, і тут таксама ўсё. Значыцца, вось што, мы паедзем глядзець на танк «Тігр». Вось так вось, які знаходзіцца на шляху зараз ноду Ле Хавр і Леман, паміж Ле Авр і Леман. Так, чакай, трэба паглядзець на мапу. Можа там ёсць значок, іконка камеры, так. Ле Хавр. Дзе этот? Ле Хавр, га? Леман бачу. Сіво, Ле Рошель, Рен. Ой, так. Да блин, вось адсюль трэба ехаць. Шыкоўна. Ну, у сэнсе таго, што насамрэч не. Насамрэч не. Не шыкоўна, бо тут не бачна, дзе ён можа быць. Гэты танк. Вось пытанне, ці гэты танк ён будзе па гэтаму шляху налева ці направа вось тут. А28, А13. А давайте я загуглю лепш. Та адчапіся ты, паляцеў ён. Ну, бляха, ты мне пераключыш, не? Так, шкада, што тут не можна самому па тунелі прыкаціцца до Англіі. А, ну ёсць такое, так. Мне таксама было шкада, што толькі адзін шлях. Вось, магчыма, далей ўсё на гэтым. Так, гэта ў нас Landmark Tour. Еўротрак другі. Так, і дзе гэты танк у нас знаходзіцца? Шато, гэта не тое. Вось яна. Minor Road between Le Havre and Le Mans.
І гэта па сутнасці больш падобна вось на гэтае месца, ведаеце? Зараз покажу. Ты, блядь, здзекуешься надо мной, ці што? Дзе мы тут бачыў? Вось на гэтае месца падобна. Ну то з ліману пад'едзем. Давайте переноситься ў ліман. Все, полетели. Только переключиться назад на чатик треба. Так, выдатно. Поехали. Так, девчина, до работы. Але з іншага боку, Філ, ведаеш, вельмі добра, што яны зрабілі туннель, які спалучае Скандынавію, правда? А гэтую, бляха, Швецыю з Даніяю. Хаця б гэта ёсць. І гэта прыемна ўжо. Калі так задумацца, мне падабаецца больш за ўсё пакуль што гэты кавалачак трасы, дзе там па гэтым мосце едзеш, потым у туннель. Калі пашанцуе, яшчэ і самалёт убачыш. Гэта адзінае DLC, якія я не купіў яшчэ. Ха-ха, ось яно што. Не, там прыгожа. Можам пракаціцца, калі што. Вау! А можна і там, слухайце. Ці не можна? Не, не можна, слухайце. Ну круці стерно, ну бля. Ты как будто нібы не еў сёння. Вітанки, а не это вітанышки. Блядь, ну ты капец просто, гэты кіроўца з гэтым геймпадам. Так не хочешь супрацаваць, это просто пиздец нейкі. Ледзь ён яго крутіць. Так, усе карты ўжо набыў, толькі засталося тое, што яны анансавалі, але яшчэ не выйшла. Дык Скандынавія, яна ж даўным-даўно выйшла. Вельмі старое гэтае DLC, не? Все, летим. Покручастые дороги не дают разогнаться, бляха. Едем 106 на таким вот самолете.
Так, зараз чекай, поверну. Прочитаю, перефразую. Засталося Скандинавію купити, но... Плюс, плюс до того. Все, зрозуміло зараз. Вилучається, що не так. Зловив одразу, як написав. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Ты ж за кермом, за стерном, it's окей. Что не, это не так разумею. Не. Это проснуться треба, я ще не проснулся. И глядишь на то, что в очи открыты, але ж все равно такое видишь, такий стан дивний. ВРВ, вітанки, шановні. Краці, ну такі ніякі мляви. Глядиш на то, що і погода є, слухай, на дворі, то бок на дворі сприяє. Ніякої тобі духоти нема, ні гореча. Ну что, Деян? Ось он, так, мы были правые. Стоить. Сюда фотомод. Готово. Ну что, глядим далее. Замовим. Яхту дадуть нам повесить? Не. У Марину. Дайте яхту. Дайте яхту. Кальяри ўсё яшчэ вісіць. Так, Марсель вісіць. Ай-ей-вай-ей. Дякую, Веру, дякую. Все добре, все добре. Вчора гатаваліся да гэтага экзамену. Сёння будзем гатавацца ўвечары. Заўтра будзем гатавацца. Кальяр тут, правда? Кальяры, тут Марсель, і таксама нічога болей. Ну, шкада. Бляха, капец гэтае дасягненне просто бязглуздае. Так, вывучаюсь, трэба адзначыць, што мы цігра пабачылі. Так, Шато Піра. Гэта у нас Іст Лімож. Значыць, ляцім у Лімож. Сюды. Грэцыя табе не зайшла? Чаму? А што не пайшло? Там чакай, там уже ж нават выспу зрабілі. Лімож. Так, хадзі сюды. Зараз Іст. Гэта усходняя. Усходняя вось гэтая, хутчэй за ўсё. Я не глядзеў, я толькі стрым паглядзеў афіцыйны, калі што пра Грэцыю. І гледзячы на стрыме, мне спадабалася. Я б хацеў набыць, вядома. А гэтыя DLC. Ну, круці. Я ж бачу, што цябе выносіць на вонкі. Вара, як у цябе справа? Мітингуеш усё?
І зараз у бочину такое штосьці. О, боже, це було пришпільно. Не наеўся, не наліжашся, позна ўжо рыхтавацца не трэба. Не, гэта не пра той размова. Зараз трэба штосьці ў сваёй галаве асвяжыць веды свае, разумееш? Зразумела, што ты новага нічога не дазнаешся наконт гэтага экзамену, але аднавіць веды, каб не было там страшна, каб тэкст напісаць хоць які-небудзь, то гэта трэба. Trzymaj się prawej strony. Што табе вось учора, што мы з тобой сядзелі 2 гадзіны, яно што не на карысць пайшло, мне падаецца на карысць. Так, стаміліся як сабакі, і не было цікава, але тым не менш. Узгадалі, паспрачаліся па канчатках гэтых польскіх. Na rondzie zjedź Ці так, правільна казаць. І ўсё, і ў галаве-то засталося правільны варыянт, правда ж? Так, выбачаю ВРВ, зараз прачытаем. Зараз даедзем, прачытаю. skręć w prawo. Шей. Шато. Шато. Ой, по-нашаму сядзіба. Слухайце, а лес такі прыгожы тут, глядзіце. Так, усё, мы на месцы. Запускаем відэасцэну, чытаем, што там ВРВ накідаў. Odmeldowuję się. Ось, няхай ён паказвае. Шато. Так, пера ли шато? Так, не, зараз закіну ібупрофен, буду усталёўваць гульню. До рэчы, пераваліў за 80% мапы. Ну, там табе заставалася 0,08%. Чорт яго ведае, а праз абмежання хуткасці і... вось яна, што, тыпу, там невыгадна табе катацца, я зразумеў. Ну, можа быць так. А я ж ўжо, бачыш, даўно ўжо прайшоў усе гэты этапы, калі там грошай не хапала. Такім чынам, не звяртаю на гэта увагі. Вось на ўзбочыну, на лес, вось гэта маё. Ці шато. Замак, калі дакладней, гэта замак? Не падобны ён на замак, ён падобны на сядзібу, як у нашых магнатаў, паглядзі. Беларускіх магнатаў такія самы, нават большыя стаялі. Узгадай нават Мірскі замак. Ці Храптовічаў. Храптовіч увогуле там нейкая крэпасць, а не замак. А ты быў, дарэчы, у Храптовічах ці не? Да, узгадаю, гэта каля Наваградка ў іх там сядзіба. Я нават заязджаў, там рабіў відэа і фота і выкладаў потым на Google. Там не за гэта некалькі зорак панасыплялі людзі. На Google мапы. Не быў? О, раю паглядзець. Заехаць, калі будзе магчымасць такая. Гэта ўвогуле ўваходная брама і ўсё, больш нічога няма. Такое. Бачыш, вежа, дарэчы, глядзі, як выглядае. Акурат як Гарадзенскі замак, стары. Ты ж бачыў Гарадзенскі, правда? У Косава ў Ружанах дзяцінстве правёў. Ну так, там бліжэй табе было. Бачыш, вось гэтыя муры вельмі падобны на Гарадзенскі замак. Адзінае, што ў нас у падмурку знаходзяцца камяні гранітныя, а тут іх няма. Тут з цэгла зроблена цалкам. Ну, і все, што засталося ад гэтага шато, я так разумею, правда? Гэта комплекс пабудоў, цэлы музей. Трэба ведаць, слухай. Так, добра, мне падаецца, хопіць ужо. Зараз трэба... Каменецкая вежа, самая старая пабудова на нашай Беларусі, правда? Якая захавалася.
Хаця з іншага боку стары горад, які знайшлі ў Берасці, ён старэйшы за Камянецкую вежу. Мабыць, уже і не з'яўляецца самай старой пабудовай. Так, Шато де Вентадер. Вентадер А75 і А7. Хаця спачатку давайте паглядзім, ці штосьці змянілася ў нас тут. Яхта. Гульня, дай мне яхту а 200. Малю цябе. Вельмі трэба кальяры. Кальяры мне не трэба. Марсель мне не трэба. Можна Осло. Ласачка. Эсберг, Осло. Паскудства. Не, марку, калі там нема, то і тут не будзе. Штосьці яхты вось яны неяк супадаюць, ма што 100%. Кальяры на той самай пазіцыі і Марсель будзе таксама на той самай пазіцыі. Пересетем. Шкада. Давай шукаць А75 і А7. Гэта чарговае шато. Так, А71 бачу. А75 бачу. Ось тут у Клермоне штосьці ёсць. Ой, не падабаецца мне гэта, слухайце, А7, а дзе А7? А во. Значыцца, ось яно тут. У Клермон. Едем у Клермон. Ці ляцім? Давай, ніжэй. Znaleziono sygnał GPS. Яшчэ стомленасці ў нас ні халеры няма, хаця лепш было паспаць. Ну і добра. Ну і калі што павязем. Хутка справімся з гэтым дасягненнем, ды і павязем сабе нашыя цяжкія важкія грузы, каб атрымаць сабе дасягненне на 1000 досведа за паркоўку. Карацей, будзеш пакідаць Twitch. Што гэта азначае? Чаму ты яго пакідаеш? У тебя ж там неблага атрымліваецца. Ты з тымі. Асноўную місію ты там выканаў? Zjedź drugim zjazdem. Не разумею, ты будзеш пакідаць Twitch дзеля чаго? Zjedź z ronda. Катыны Na rondzie на zjedź ложку. pierwszym zjazdem. Вайну одному об'явілі. За мой Total War паглядзеў 2 стрымы. Так. Ну, загадкава ВРВ. Штосьці ты на ім закалупаўся? А, то бок ты у сэнсе пакідаеш яго ў сэнсе таго, што не будзеш туды заходзіць, а не ў сэнсе таго, што ён стане адзіным тваім сродкам камунікацыі. Вось яна што. Тебе на ютубе больш падабае? Мне таксама ВРВ. Слухай, вось шчыра кажу пра як ёсць. Я не магу прызвычаіцца ж, каб заходзіць штовечар паглядзець на беларусаў нашых. Там суполка вялікая, безумоўна. І аўдыторыя маецца і ўсё такое, але ну, не ведаю, мяне не прываблівае там сядзець, глядзець стрымы. На ютубе яно не тое, каб прасцей, я не ведаю, на як зручней, мабыць. Таму што тут і відосы ёсць, і стрымы ёсць. А можаш паралельна штосьці рабіць. На Твічы такога няма, каб паралельна штосьці рабіць. Ты можаш павесіць акенца, вось, і крыцей, ну, яно недзе там працуе сабе, нібы не працуе. Вось такое адчуванне маецца. Ну, не маё. Гэта праўда, не маё. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. А YouTube самае то.
До рэчы, у тебе ж 500 подписчиков уже давно. Ты хоць нейкую копеечную пачаў атрымліваць ад Ютуба ці не? Хоць цэнтик. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Не атрымліваў ты. Ну я памятаю, ты некалі казаў, што нават не афармляў дакументы на гэта. На Ютубе маецца на ўвазе. А чаму? Давай, зрабі, я на тебе падпішуся. А то бачыш, у мяне зараз поўная срака з грашыма, я не магу нават на дзень народзіну табе падарунак зрабіць. Неяк няёмка. Ой, вибачаюся. Літерально секунду. Все. Коты повоевали троху на ложку. Той, хто атрымаў паразу, сышоў з комнаты. Уже не прыбядняйся, кажа Анюта. Нічаму гэта не прыбяднацца. А хто табе грошы накіне, калі ты не будзеш прыбядняцца? Калі ты будзеш сабе маляваць заможную, ніхто табе грошы не дасць. Skręć w lewo. Мы едем по Провансии. А прышпільна тут, слухайце, у французаў, ага? Такія будыначкі неблагія. Але вельмі нагадвае, слухайце, Беларусь, вось едзеш, літаральна смаргоншчына наша. Вось гэтыя схілы, усе гэтыя пагорачкі, вось адзін у адзін, проста, як па смаргоне. Во, вось гэты краявід, толькі я памятаю, калі едзеш у Смаргонь з горадні, карацей, там вось такая самая дарога, вось той самы паварот, вось адзінае, што пагорак, ён такі высокі, вось калі так сядзець у кабіне, ты не бачыш ягонага крайчыка, то бок ён такі ў вышынёю метраў 20-25. Вось, і дарога акурат у падножжы ягонай, а наверсе стаіць стары касцёл. Развалены, безумоўна, дзякуючы сучаснай уладзе ды савецкай уладзе. Вось, але выглядае проста вау. Jedź prosto. Ну і у нас, дарэчы, тут не на Смаргоншчыне не дрэвы растуць, а палі. Я хацеў некалькі разоў апынуцца ў гэтых мясцінах, калі ідзе сяўба ці наадварот збор ураджаю. Паглядзець на кое, як яны гэта аруць, ці збіраюць потым камбайны, крыціну, на такіх скілах крутых. Мне падаецца, гэта былі б кадры проста цудоўнага кшталту. Трэба на аналітыку пераключацца, ды і ўсё. На аналітыку пераключацца. А, я ўсё зразумеў. Ну так. Каб развіць YouTube, так. Гэта той шлях, які дасць аўдыторыя. Я тут з табою згодны абсалютна. А што мы шукаем? Мы шукаем шато. Kolejna trasa Я za спадзяюся, nami. мы яго не праехалі тут, слухайце. Шато де Вентадор какой-то. Зона отпочинку.
Мне YouTube, я глядашу, таксама больш падабаецца. Twitch ператварыўся на якусь перагружаную візуальную фігню. Во, слухай, Філ, вельмі добры пункт, вельмі добры пункт. Мне таксама, ведаеш, вось гэтае мне не падабаецца, што я не магу зрабіць нармалёвы экран, што я вымушаны з чымсьці мірыцца. Ці хтосьці там дадае, вось у нас ёсць такі струмер Ватафака, БЛР. Ён дадаў плагін і нейкі там, і, ну, бляха, як ён называецца, Конг, неяк так. Вось, і ён не знікае проста з экрану. Вось што б ты не рабіў, нават на крыжык націскаеш, ён не знікае. Таксама ёсць Шаграэль, у яго таксама плагін стаіць. Усе гледачы, хто заходзіць на стрым, яны ў выглядзе кацянят там панізе ходзяць. А вось, таксама, ну, карцей. Слухай, добры пункт. Мабыць, вось гэтае мне таксама не падабаецца. Ой, якая цудоўная дарога. Не паехалі па гэтай дарозе як-небудзь, а? Возьмем нашу Рено, гранд-сцэнік, адрамантуем. І па гэтым серпанціне, вау, тут рака нават ёсць, ты паглядзі. Каўбаска, шашлык. Возьмем з сабою хлеба літоўскага. Во-во, я это пра... Во-во-во, і ты добра гэта падкрэсліў, добра гэта адчуў. Мне таксама гэта... Куро, яно не бянтэжыць, але яно не дае асалоды, яно перашкаджае наадварот. О, мы ў шато. Ёб твою мать. У нас такога няма ў Беларусі. У нас такога няма. Так, усе схаваліся там за мною. Прышпільна. Так, усё, паехалі ў зону адпачынку, яна недзе тут будзе па дарозе, я так мяркую, правда? Так, налево. Назад не хачу. Трэба адпачыць, нам трэба адпачыць, а дзеля гэтага сюды. Я больш мінімалізм люблю, калі нічога не лішняга і выглядае прыгожа. Ну, наконт мінімалізму я, можа быць... Ведаеш што? Я за тое, каб было менш інтэрактыву. Вось калі аўтар зрабіў кантэнт такі, які ён ёсць, і гэта ягоная рыса адпаведная, ведаеш, там той самы монтаж, спецэфекты ці штосьці падобнае, то ты на яго падпісаны і цябе гэта задавальняе. А калі гэта нейкія плагіны, якія ў вочы лезуць з усей гэтай халерай, не, гэта не тое. Гэта проста зусім не тое. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Ну, зараз каля гэтых вось скалаў праязджаем, не быў у Грэцыі. Памятаю, мы так каталіся на румстэры. Шух, выбачаюся. Так, які план у нас зараз? Мы едзем адпачываем, і ў мяне застаецца адна кропка, каб атрымаць лэндмарк тур. Зноўку спрабуем. Толькі ў нас 16:05, і гэта будзе ноч, мне падаецца. Не, мы пашукаем яхту, калі не знойдзем, то ляжам спаць яшчэ раз. Вось так, і да ранку. І потым паедзем на апошнюю кропку лэндмарк тур. А вось атрымаем яе, і калі зноўку яхты не будзе, то поедзем з цяжкімі грузамі паркавацца, атрымліваць сабе дасягненне. Не ведаю, як яно называецца, там яшчэ шмат нам пунктаў трэба гэтых. Атрымаць досведу за паркоўку. Мы там каля 400, не падаецца, зараз я маю, трэба 1000. О, якая рака прыгожая.
Колькі 22 километра засталося до пункту адпачынку. Timber Turtle. Дзіўная назва. Драўляная чарапаха. Пры гэтым маецца на ўвазе дрэва не ў якасці дрэва, а ў якасці як гэта інструментаў, правда? Як цэгла. Дача. Dotarłeś na miejsce. Сколь ты ўзяўся тут? Następnym razem. Як можна ў наладах вырабіць гэтае ўсё? Русню гэтую. Сам яшчэ інтэрфейс не падабаецца ў твічы, яны неяк усё ускладнілі і нязручна стала. Я не ведаю, як было, шчыра, бо я твічом ніколі не карыстаўся, гэта толькі вось бач, калі я стрыміць пачаў, з'явіўся Raven Symmetry, які... Што? Aspects of professionalism have at least... Вось яно што. Мы зараз атрымалі дасягненне, якое было пасіўным, то бок 10 чалавек, ачыўка, ну, 10 чалавек дасягнулі максімальнага ўзроўню у гульні, якіх мы нанялі, уявіць сабе. Вось яно што. Зараз чакайце. Агульны падлік трэба змяняць. Гэта не планавана, але, слухайце, даволі шмат часу яно адняло. Каб 10 чалавек атрымала максімальны ўзровень, уявіць сабе, 10 чалавек, у мяне з'явілася яшчэ да таго, як я пачаў стрыміць, яшчэ да красавіка мінулага года. То бок прайшло амаль 1,5 гады. Літаральна 1,5 гады, каб залічылася гэтае дасягненне. Аж морэць. І больш за 300 гадзін гульні. Вось гэта неспадзянка. Вось гэта неспадзянка. Так. Так. О, запрацавала. Шукаем яхту. Але у тым, што Марсель, кальяра, дарэчы, знікла. І Росток. Не, гэта не тое. Бачыце, з Эсбергу у Росток. А мне трэба наадварот, каб у Эсберг было. Віго з Осла. А мне наадварот трэба у Осло завесці. Сука. Просто. Вось. Пазітыўным ёсць все ж таки ў гэты момант, што людзі, якія у твічы сядзяць, нашы беларусы, яны, ведаеш, яны жывуць такой вельмі насамрэч сціпла, не толькі каб маленькую, але літаральна сціплаю, зашорганою суполкаю. Гэта на мой погляд. Росток і нічога. І Віго. Так, ну, калі штосьці змянілася, гэта хаця б абнадзеевае. Добра, мы едзем у Шато Дюс. Шато Дюс у нас засталося. Так, і у нас ноч, правда? Ноч. Таму мы лепш адпачнем да ранку. Каб прыскорыць ачыўка, але гэта не цікава. Так, гэта ж не цікава. Гэта цікава толькі калі ты нешта робіш яшчэ паралельна, вось толькі тады. Так. Вось мне падабаецца, ведаеш, Філ, вось я хачу так, каб было ў рэальным жыцці. Ты двойчы паспаў, і паглядзі, быў 161 мільён, там з капейчынай нейкую, і ўжо 164 мільёны. А ось да такога жыцця я намагаюся вось сабе такое жыццё здабыць. Каб ты паспаў, а на ранак у цябе 3 мільёны, хоба, на кішэню. Курва лянотная. Так, сюды хадзі. Ой, не твоя. Quick job. Давай яхту. Дай мне яхту от 200.
Так, а я що, аж ну дві. Анкона одна. А можна туди, куди мені треба? Можна? Коли ласочка, гульня. Немає літості ГТ. У Таллін з'явилася. Цюрих. Аячо, Анкона. Пусто. Що там опошнє було, до речі? Віго? Ні, Таллін. На то Віго нема. Ну все, так. Де гэта Шато Дюс? З Нансі у Сен-Лерон. Давай знойдем. Нансі. Нантес. Один, до речі. Ось он. І з Нантес і Сен-Лорен. О, бачите, ось гэта буде, не? То мне подається, треба у Сен-Лорен треба летіти. Одворотне. Саінт повинно бути. І тут нема нічого. Ага. Так, чекай. Треба поглядеть, что есть поблизу. Бурж. Шиво. І Лиман. До речі, з Лимана так само можна під'їхати. Поехали з Лиману, до речі. Мені здається, там буде ближе за все. Нант, і він так і читається Нант, а те на конці читається у французькій. Я читаю Нансі, тому що є же ж гэты. Чекай, збиваєш. З Лиман не потрібно було. Читаю Нансі, тому що є футбольний клуб Нансі. Його так називають. Нансі. Хоча написан просто назва городу. Нантес. Так. Чому не працюють? Гей. Скані, якої холери? Невже у тебе нема фотодатчика, фоточуйников этих? Так тяжко поставить? Skręć w lewo. Що за комплектація неповновартісна? Zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Крути. Ой, лянотай ти. Zjedź z ronda. У такі моменти мені сторону хочеться купити собі. Ка в самому вирішати, як крутить гэта баранку в это. Nie, skręć w lewo. Skręć w lewo. Ау! Ти що, не бачиш, що я тут їду? Козліна. Добре, треба буде на ремонт їхати. Повискокувало вже там і червоне, і жовте, і все, що можна було. Круті стерно, ей. Тун-тун-тун. Давай, 95. Z prawej strony. 110 майже что. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Занялі ўсю шашу. Вылюдкі. Эй! Мяркую, што яны тут не паедуць. Правда? Тут слоп. Клас просто. Просто клас. Ну вы паглядзіце на гэта. Сталі. Дзе ў пекла, божах. Пазіраюць адзін на аднаго. Фу. Гульня, ну можна такое рабіць. Ты б ведаў, што адбылося? Дзе? Мяне пужаеш, вырвае, што адбылося? Ты скончыў курсы інтрыганства. Ці не? Зараз ты прафесійна уносіш людзям у жыццё інтрыгу. Глядзі, я думаў зрабіць серыю відэа па Medieval 2 Total War, но... Ну што, паляцелі, хлопцы, 2500. Каб ты здох, паскуда, каб ты падавіўся сваім донатам. Ну, у сэнсе пончыкам. Так, сама медь, яна просто як два пальца. Ага, хацеў накаціць свае любімыя моды і не накацілася. Ей, паварочвай, стырно. Ух, бляха, дрыфтмастер. Так, ніводны не працуе, стабільна больш, чым на 10 крокаў. Усе моды паленыя, ці што гэта значыцца? Ці забарона на ўжыванне? Мне просто дупа пайшла ў стратасферу. Усё не так. Усё не пайшло. Блядь! Понеслася. Ты бачиш, што адбываецца за цябе? Я тут чатики читаю. А мне дождь ідзе. О, а што вертолет робіць гелікоптер гэта наверсе? За мною сочыць. Гэта ЦРУ. ФБР. Што гэта? Тише, малы, тише. Мне просто, видать, на 11-й вінзе ідзе ўсё лесам. Ну так, такое было ў мяне неаднойчы. Што 11-я вінда. Нават новыя гульні працавалі кепска, якія выйшлі пад 10-ю вінду калісьці. То колькі прайшло? Мабыць, гады 3, пакуль яны адаптавалі да 11-й, пасля выхаду 11-й. Такое траплялася мне. Дарэчы, я сеў на DAF катацца, перавожу лёгкія грузы, так у дождж DAF заносіць капец, Volvo взагалі не адчуваў гэта. О, дарэчы, дождж скончыўся. Ну, я не памятаю, з DAF-ом ці было такое, вось як зараз ісканне яе. Гэта яшчэ не забывайся, можа, хуткасць неяк уплывае на гэтае. Ну, таму што бачыш, тут ляціш 90+, тебе пачынае носіць па дарозе, хочаш ты гэтага ці не. Мабыць, аднойчы гэта пафіксіць, але там хутчэй медь 3 выйдзе. Вось апошняя хутчэй за ўсё і ёсць праўда, так. Бо ніхто гэта не фіксіць. Ніколі, я не памятаю ў сваім жыцці такога. Гэта ж не новая гульня зусім. Што ты хочаш? Ён мяне прыціскае. Я тут лячу 137. Давай з гары. 140, 141, 142. 3, 4, 5. Ну, покажи, что ты можешь. Давай. Фу, блядь. 145 крути. Скания не может 150 лететь. С горы 145 дала и все, а потом пошла вниз. Ну, коротей.
Специфічны трак. Trzymaj się prawej strony. 62 км до кропки. Так, мабуть, це нічого тут тексті я читав. Вийде третя, так. Я пам'ятаю, тиждень гуляв, мець 2, нержавейка 6-2. Бляха, ти так не лайся. Я ж не розумію, про що розмова. Що за нержавейка, що за медь. Медь медивал, це вже зрозуміло. Але нержавейка тут куль. Там ВКЛ от тундри до Атлантики. Ого! Trzymaj się prawej strony. Ого! Nie, zjedź І що собі? Ось гэта ти психанув. zjedź w prawo. О, глядите, мы ж оттуль ехали, и там дождь был, и зараз там хмари, а не облаки. А, цудовно. Яка ж все ж таки приємна гульня. Чекай, прочитаю зараз, тільки дайте повернуть куди треба, каб не проїхати. Потім, до речі, треба виїхати на ремонтну майстерню, каб Zjedź pierwszym zjazdem. направити пошкодження, які ми отримали. Zjedź z ronda. І, мабуть, ведаєте, наприкінці стриму ми новий трак собі набудемо. Я не у захопленні від ткані, тому нема чого на її кататися до кінця днів своїх. Так, там мені подається гібридний рухавік, ці що, бо паліва дуже повольно витрачається. О, ось гэтага, слухай, я не ведаю. Я не звертав уваги у дафа. Гэта ведаеш, што можа быць? Дарэчы, Філ, трэба табе паглядзець. Звычайна ж ён дызелі ўсе. Таму не аб гэтая размова, а пра памер баку. Мабыць, ты не бачыў, калі мы выбіралі Сканію, я выбіраў у яе бакі на 1,5 тонны, амаль што 1450, падаецца, такія ёмістасць бакаў. І тое, што там вось гэты індыкатар, скаля жоўценькая, так, каля паліўнай гэтай вось калонкі, яна хутка вытрачаецца, гэта з-за таго, што бак малы. Так, як ёмістасцю маецца на ўвазе, бо я бачыў, ёсць тракі, якія там по 500, по 700 маюць. Ну што, мы шато знайшлі, не знайшлі? Так, мы знайшлі шато. Мы знайшлі шато. Так, Castle Us. Шато Us. Не, я заміраў вытраты. Ось так ось. А чакай. Трэба зараз пакапацца. О, вітаю, Врыск. Вітаю. Врыск 41, ці у цябе заўсёды гэты быў нік. Мне падаецца, цябе быў іншы. А ты мне меш усё роўна вітанышкі табе. Прыемна, што зайшоў на Twitch. А па літрах. Я 5 год трымаў Вільню супраць крыжацкай навалы. 5 год? Усяго? О божах, так, нержавейка гэта мод, Stainless Steel. У 10-м яго зрабіў гадзіла Вінведа, а зараз вядзе чел Гігантус на ТВ-цэнтры. Тыпу можна яшчэ паспрабаваць булатную сталь, але там будуць усе сратыя песні. Не, так, я 5 год трымаў Вільню, гэта я прачытаў. На 5-й год усе ждаючы складчы. Усім патлумачыў, да? Хто не зразумеў, зразумеў. Да я сколько от Ютуба датычаю. Не, тое, што ў цябе на Ютубе Врыск напісана беларуская, я памятаю. А ці на Твічы, мне падаецца, у цябе іншы быў. Я былы ты, мабыць. Не звяртай увагі, калі што, выбачайся. Так, зараз чакай. Зараз я зраблю фотаздымак.
фотаздымак, каб у калекцыі ляжаў. Не так. Не так. Гэта не прыгожа. Так, шановне господарство NPC-шне, вибачайте, але ми тут будемо зараз займатися херньою. Ось так. Во, то, що треба. Ось так. На стену повешу. Давненько змінив. Був I am risk. Во! Вось. О, бляха, слухай, я ще можу. Я штості, ось. Я такі. Усю, я ще пам'ятаю штості. Дякую, що підтвердив мої думки. Так. Так. Landmark Tour. Ми отримали собі досягнення? Я не зауважив. Я не зауважив собі, вибачаюся, треба на Steam лізти. Landmark Tour. Library. Home. Симулятор. А ён каже, що ні. Мне що, треба неяк проїхатися далі туди? Аквафобія. Так, не пайшло ще ў залік, чакайце. Штосьці гэтая гульня пачала любіць мне галаву. Трэба праехацца ўперад. Каля Каркасона быў, так. Каля Каркасона... Усё, адведалі, гэта апошняя кропка наша была. Ой, слухайце, ось уяўляеце сабе галаву гэтага чалавека, які прыдумляў сабе гэты палац. Ось так, атрымалі. Ебой. Як то кажуць, заслужылі, ага. Так, дзе нашы? Агульны падлік, уласцівасці 63. Ось так ось. Мы за сёння ўжо 2 дасягнення зрабілі. І колер змяняем. Ось так, каб усе ведалі, што ў нас атрымалася. Ляцім назад. І мы абіраем сабе груз. Груз, уяўляю, я ў Майнкрафце троху будаваў. Ось яно што. Лічыш, што гэты чалавек, ён таксама ў Майнкрафт гуляў у свой час. Калі прыдумляў гэты будынак. Так. Клайпеда з'явілася, але Клайпеда не падыходзіць. Клайпеда, бляха, не ў Скандынавіі, на жаль. Так. Талент застаўся, усё. Квіка-джоба. Давай, квіка-джоба. Можа, раптам. Не ведаю, правда, якім раптам, але ўсё ж такі паглядзім. Аяча не цікава, Анкона не цікава. Так, Осло, Есберг. Осло і Есберг. Клайпеда. Не. І Таллін. Усё. Так, што ў нас па стомленасці, дарэчы? Нам трэба ехаць адпачываць. Што ў нас наперадзе ёсць? Не, трэба назад вяртацца. Там была зона адпачынку. У хуткіх было Осло. Мне трэба, каб яна справа была на ўсяляк выпадак куды па дню. Зараз мы тут припаркуемся, чекай. Та нормально там драпіна. У хуткіх. Яхта. Так, Осло. Янкопіх. Оребро. Парма.
Вось гэта маеш на ўвазе Ольбе Осло. Тут павінна быць вось тут вось Марына напісана. Марына у Осло. Трэцяя старонка, не, Довар, Гановер і іншы бег. Так, нам трэба Марына у Осло і Эсберг, так само Марына. Усё, мы шукаем сабе груз. Груз у такім выпадку па вазе. Па вазе зараз. Ну і будзем вазіць. Будзем вазіць гэтае цяжкое, потым паркаваць і ўсё такое. 70 тонн. Це занадта. Локаматывы гэтыя ўсе. Да, звычайна. Та, ну, нічога, ты выбачайся яшчэ. Вось гэтае можна цягаць, так? Глазгоў, не. А можна неяк так, каб блізка было. О, Дортмунд, Нюрнберг. О, падыходзіць. Так, боже. Ляцім у Дортмунд. Сидим. Так, ось він Дортмунд. Готово. Szukanie nowej trasy. Майнкрафт цяжэй? Дарэчы, Врыск, ты ведаеш, што там Андрусь запускае нейкі сервак майнкрафтаўскі? Можа табе падыходзіць пагуляць там? Янчопінг? Янчопінг. Але мне падаецца, там ўсё ж такі Е. Таму што гэтыя элькі Skręć w lewo. і джейкі, хутчэй гэта гук Е, чым Ё. Хаця гэта ўсё ж такі Швецыя, мне падаецца, ці Норвегія. Гэта па-за межамі майго разумення. Гэтыя гэныя гукі скандынаўскія. Давай, не спыняйся. Мы не заехали, дарэчы, на ремонт. Трэба было заехаць. Але недалёка, значыцца, мы зараз адвезем гэты груз, а потым на ремонт станем. Вядома, ведаю, але ў мяне відзяха памерлая. Skręć w lewo. Відзяха, якая не цягне Майнкрафт. Сур'ёзна? Такое бывае? Мне падаецца, мой сын, ён гуляў на калькулятары у Майнкрафт. Дай узгадаю. Ну так. Слухай, гэта быў мой ноутбук. Адзін з першых. Там быў Celeron 2100 убудаваным гэтым... Ой, што я... З убудаванай графікаю. Слухай, вось толькі я не памятаю, як яна называлася. Ну, але ты разумееш, што такое Celeron 2100. Як на мой густ, гэта просто пиздец там. Так, усё, чапляемся. Так, там же розныя версіі, ды і відзяха літаральна не працуе. Літаральна не працуе. У выпадку гэтым пытанняў няма, калі такое лайнішча. Окей. Пацягнулі, хлопцы. Вух! Морда як задзіраецца, бачыце? Пагналі. Там же розныя версіі. Так, чым навейшая версія, тым цяжэй. Ну, я памятаю, што яны там нават дадавалі. Я памятаю, малы, ужо калі набыў свой нават ноутбук з 3050 Ti, то ён там ставіў усялякія 3D, спецэфекты, ўсё гэта. Я ўжо не ведаю там Майнкрафт, як сёння выглядае, дарэчы. Але мне падаецца зусім не так, як у нейкім там 12-15 годзе. Przygotuj się
Хто зацягнуў вось такі доўгі груз вось сюды, на гэтую вось кропку? Халера вас бяры. Хіба такі самы дальнабойшчык, як і я. Trzymaj się prawej strony. 444 кілометри. Ну ми і дотягнем. Нам стаміни хватить. Trzymaj się Так, prawej так, чекайте. Зато я на працэсары старыя гульні часам праходзіш весь. Учора, правда, прайшоў Сідмерс Pirates. У мяне калі была магчымасць запусціць Space Ranger'аў, касмічных рэйнджераў, ох, я б з вялікім задавальненнем прайшоў бы іх яшчэ разоў 10. Я пра першый, калі што, таму што другая ў мяне ёсць і я напрацую. Але другая частина мне не так добра падабаецца, як першая. Першая была больш збалансавана ўсё ж такі. Адзінае, чаго не хапае, дарэчы, першай частцы касмічных рэйнджераў, гэта гэтых планетарных баталій. Стратэгіі вось гэтыя, якія яны прыдумалі там. РТС-ка. Ух, бляха, які ў мяне цягнік, а? Як ён цягне? Просто мне падаецца там усе жылы выцягваць сабе з гэтага рухавіка. Так, хлопцаў шмат, трэба за імі ехаць. Бо мне зараз направо. Цішай, завадзіся. Nie, zjedź w prawo. Глядзі, ты пачаў чмыхаць ён мне тут. Зараз давязеш і у майстэрню адразу. Ты, галоўнае, не адключайся. Каб не стаў мне. Trzymaj się lewej strony. Так, нам у левы бок трэба. Цяжка. Так, трэба лявее. Trzymaj się lewej strony. Ах ты, курва, і верталёт там. От ты паглядзі на іх, а? Просто. Вылетки. Ой, дякую Богу, тут у нас еще развязка недалеко. Боже, як пошанцевало. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Przygotuj
Skręć w lewo. Поехали, хлопці. Ты, бляха, что стоишь, дурень? Дорога пустая. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Trzymaj się prawej strony. Ці я ездзіў па UK, ці не? На стрымах вельмі рэдка, таму што UK я закрыў па-за стрымом мапу, а таксама я там ад'ездзіў па асноўных гэтых чэлленджах, дасягненнях яшчэ да таго, як пачаў стрыміць. Той бок я там ездзіў даволі доўга, мабыць, тыдзень, прыблізна тыдзень, маецца на ўвазе рэальны тыдзень. Вось, усё аб'ездзіўшы. Ну, таму што там насамрэч мапа не такая вялікая. Мне падаецца, Германія шматкроць большая за Брытанію. Па колькасці дарогаў маецца на ўвазе. Ну і яшчэ скажу, што расчараваны быў, расчараваны. Не прыгожа намалявалі яны Брытанію. Вось, неякасна. Такое, пры ўсім ведаеш, што калі ты купляеш першую версію толькі без DLC усялякіх гульню, там ёсць Брытанія. Вось. І ў мяне такое адчуванне, што гэта адна з першых мапаў, якая была ўвогуле дададзеная да гульні. Вось, і з-за гэтага яна проста неякасная. Там літаральна тэкстуры лайновыя, там тыпу скалы, то бок ты едзеш каля, ну вось такая сцяна, напрыклад, каменная, і проста бачыш якасць тэкстур ніжэйшага. Бляху, што гэта вы робіце, навошта? Ой, дагнаў бы я цябе зараз бы просто упячатаў бы ў сцяну. Сабака ты. Вось, то бок, ну, ніжэйшай якасці там мапа. І дрэвы амаль што вось як у Германіі. Бачыш, яны ўсе аднолькавыя такія звычайна кажуць пра адсутнасць гнуткасці драўлянай, але ж дрэвы зразумела, што драўляныя. Ну, крацей, нізкаякасная мапа, вось, я бы так проста коротка сказаў бы. І Гішпанія яшчэ вялікая. Ну, паглядзім, у Гішпаніі яшчэ не катаўся. Вось зараз скончым у Францыі дасягненні усе і перамятнемся потым у Іберыю. Гэта будзе Гішпанія, Партугалія. А ўжо як скончым Гішпанію і Партугалію, то я набуду тады усе Балканы, хутчэй за ўсё будуць. Так, наступнае. Грэцыя, Балканы, што там яшчэ ў нас засталося з DLC? Ой, слухайце, я штосьці не ўзгадаю, што там яшчэ засталося, мне падаецца, гэта ўсё? 2 DLC?
Так, у гэтым вось DLC, якое зараз мы катаем, Францыя, Італія, гэта быў бандл. Францыя, Італія, Іберія, Іберія гэта Іспанія, Португалія. Там атрымліваецца у нас, мы поўнач сабе ўжо набылі, гэта была Скандынавія. Так, што там яшчэ? Балканы, яны ж уключаюць... Іст, усход, во. Яны ж рабілі яшчэ асобна усходнія мапы. Гэта Малдова, Румынія, вось гэта ўсё. Ад Балканаў асобна я маю на ўвазе. Так, Грэцыя, Балканы, усход і ўсё, вось гэтак неяк выглядае. Турцыя ж у іх была. Там мне на Балканах, на DLC вось гэтыя Балканы, мне падабаецца вельмі адное дасягненне, дзе трэба праехаць па шляху вытворчасці нейкага аўтамабіля. Я ўжо не памятаю каго, Шкоды ці не Шкоды, ну карацей. То бок ты едзеш з аднаго завода, які займаецца вытворчасцю частак гэтага аўтамабіля, потым везеш на гэты завод, з гэтага завода береш замову на наступны завод, і вось так па 5 ці 6 заводах усё канчаецца тым, што ты у дылерскую вязеш машыны. Вось і такім чынам закрываеш гэтае дасягненне, тыпу ты зрабіў увесь гэты ланцужок вытворчасці гэтага аўтамабіля. Ну, прышпільна, мне падабаецца такое. Гэта падобна на тое, як у Скандынавіі ёсць два дасягнення, звязаныя з Volvo і з Scaniей. У мяне пытанне не пра гульню, дзе купіць бульбу сёння побач з домам. Ну, калі крамы не працуюць, то нідзе. Трэба будзе, слухай, Анюта, схадзіць да ПСС, памятаеш, вось гэты з Полем, які знаходзіцца там на, як яно, Бохатэров? Не. Як вуліца гэта называецца, крацей? Герояў, неяк так. Далёка гэта? Да недалёка, божа. Паўгадзіны туды, калі пешшу. Нічога далёкага там няма. Суп зрабіць, ну, глядзі, вось, да, яшчэ гадзінку пагуляем. Так, то бок гэтае адвязем, яшчэ адную замову адвязем, і ўсё на гэтым, просто спакуемся ды сходзім. Нічога такого страшнага не бач тут. О, гэта мы праязджаем, мне падаецца, склад прадукцыі чысці. З правага боку, бачыце? Ну вось навошта ты перадо мною ў лес, сабака? Ты бачыш, што я еду? Што за горад гэта? Гэта вакзал, слухайце. Вось гэта я ўзгадваў, вось тут фотку я рабіў неяк. Ой, вельмі даўно. Ось, у люстэрка левая, бачыце, там вакзал такі цікавы, як касмічны шаттл. Трэба без цябе ісці, ўжо першая гадзіна, зараз 12-е, што ты кажаш? Там і перш. Ой, хочеш ідзі. «163 кілометра засталося да кропкі прызначэння нашай.
shooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We are hating because you want, shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. Так, зараз тут повороти два таких кепських. Треба скинути хуткость, хоча б криху. Тим часом 97 залишилося. Не забыться ще от... Ну ось, прив'язався ззаду говняк. Давай, давай, обганяй. Зараз другий мандат випішов вже. Так. Так, это не он. Где он едет? Щось не бачу. Він за мною їде, чи він де їде? Так. Недя тут побольше він їде. Зліва? Ні, это не он. А, во, справа. Ось він де. Ну что, обгонить? Едет просто похоже, что за мной собака. Слушать? Так, ну тут засталося 45 кілометрів всього. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w prawo. Trzymaj się prawej strony. Trzymaj się lewej strony.
Так, штосьці хлопцы хамуюць у нас тут. Чаму? Вось яно што. Светлафор. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Так, ужо побач, зусім трошки засталось. Ух, там бляха поворот на мапі, бачите? Управо унізе. Там пут такі, мабуть, 30% ніяких, 30 градусів. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć. І мені з гэткім причепом треба буде його уписуватися ніяк. Skręć w lewo. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Так. Уваходим? Уваходим. Добре. Широкий шлях. Так, і там ніяка територія, що звінить. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Так, сюди. О, бляха, гэта нейкая забудова. Так, і куди тут не паркавацца будзе? Wzruszenia następnym Неабходна. Так, просто уперед. Просто на месца. Не разворачиваться, задом не треба здаваць, правда? А не, глядзіце, там стаіць трактор гэты вялікі. Але яго трэба будзе паставіць. Прычэп. Опс, мы кудысьці ўніз з'ехалі. Давай. Так, Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. There's champion and I hear my name. There's spirits ці трапляю. Ну давай. Ты, бляха, ён круціць і не круціць в эту сторону, штось я не разумею. So
Халер, ясно, такое адчуванне, нібы я паставіў яго ідэальна просто. Не туди. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. Як вам? Талановіти? Так, усё, 655, до речі, у нас досвіду з 1000. З другої справи, бачиш, залічила. Так, чекай, нам треба у зону відпочинку, де адремонтуватися, ось сюди. Jedź bezpiecznie. Skręć w prawo. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Так, значить, зараз ремонтуємося, відпочиваємо, шукаємо яхту. Коли нема, то веземо апошній наш груз. Тяжкий. Аби тримати досвід за парковку. Jedź prosto. І бочки заплющили, погнали. Przygotuj się do skrętu w prawo. Натягачи по городі 93. Skręć. Шалений Макс. Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich. Так, сюди, сюди, сюди. Recommendations, конфермимося. Добре. Так, тут зона відпочинку у нас нема. Нам треба знайти на мапі зараз його. О, от гараж. Ну, куди ти? У гаражі відпочнемо зараз. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Jedź prosto. Що-то не пісів шмат.
Tak, obgон. Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Пускай, я тут еду. To była miła przejażdżka. Так, усе, мы дома, мы у хаце. Отпочиваем. Все? Что там у нас? Раніца? 5-я раніца, слухайте. Так, шукаем яхту. Апошні раз на сёння. Так, Аячо, Клайпеда, Таллін, гэта мы ўсё бачылі. Дженуа і Рыга з'явілася. Але ўсё гэта не тое. Ну, можа пашанцуе, хто яго ведае. Так. У меня есть адчуванне, што ведаеце, мне у гульні шанцуе таксама, як у топцу. Хаця б узгадаць The Long Dark з ножовкою ды спальнікам у апошнім захаванні. І ось тут з яхтою, куди мне трэба. 2 гарады, ўжо 3 стрым запар мы не можам адвезці. У Стокгольм адвезлі, а вось у Осло і Эсберг ніяк. Джена, Рыга. Не, тут аднолькавае, слухайце, нават сэнсу няма шукаць штосьці падобнае. Так, ну тады берам по вазе. По вазе што-небудзь такое вось таксама невялічкае, тыпу пліты, тыпу мост. Штосьці вось такое, трансфарматор, чаму б і не? О! Катання, кальяры. Ну, мне падаецца супер. Хаця можна штосьці падаўжэй. Бо там паром і ўсё такое. Чакай, зараз знойдзем. Кунда Упсала. Вось гэта задоўга будзе. Гэта, бляха, гадзіны паўтары трэба ехаць. Мне штосьці такое, ведаеце. Так, памераць не патрэбна, вось штосьці трэба каля 20 000. Бірмінгем, а ў Гішпанію. Ну, не самае лепшае. О, Шчэчын, Дортмунд. Вось гэта, ляцім у Шчэчын. Вось гэта падыходзіць. Па нямецкіх дарогах даволі хутка. Так, Шчэчын. Вось ён. Droga. Skręć w lewo. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Skręć w lewo. Stop! Jesteśmy Stop. na miejscu cali i zdrowi. Давай назад, эй. Прыснуў нешта.
бяромся, кажу. Do dzieła. Okej, ruszajmy. Поехали. Колькі у нас шлях? 800 приблизно, 700? 620. Яшчэ лепш. Skręć w prawo. Skręć w prawo. Na rondzie zjedź drugi zjazd. Zjedź z ronda. Ветрогенераторы у раніцу як шпарують, а? Чух. О, цікаво, слухайте, ми тільки виїхали со Щечину. Уже у Германію уїжджаємо. Як таке може бути, а? Цікаво було паглядзець дакументацыю, а то столькі гоману каля гэтых ветрагенератараў, ці яны акупаюцца, ці не. Гэтая электраэнергія, якую яны прадукоўваюць. У сына запытацца, яны яшчэ не праходзіць гэтае. Ён жа ж толькі першакурснік. Яны ж толькі агульныя гэтыя схемы вывучаюць, якія ёсць сродкі гэтых электраэнергіі. Паветраная, сонечная, водная, ўсё такое. А як яны збудаваны, купаюцца ці не, гэтага ж не праходзіць пакуль што. Яны ж не займаюцца пакуль што планаваннем, рысункамі гэтымі і гэтак далей. Гэта ўжо потым, мне падаецца, будзе пасля на 3-м, 4-м, штосьці такое. Але ж колькасць тут, праўда? Гэта я так разумею, што каля мора Германія забудавалася вось гэтымі генератарамі. Мы ж таксама, слухай, Анюта, калі мы ездзілі да гэтага Прымор'я, Памор'я, там як ён называецца,
Там же ж таксама даволі шмат генератараў стаіць каля Балтыйскага мора, правда? Але тут проста ў гулі намалявалі, што ў Германіі іх шмат, а ўж каля Шчэціну не было. Мне падаецца, ведаеш, што можна на балконе было б у Владыславова паставіць. Памятаеш, які там вецер быў жудасны? На балконе такі пастаў сабе ветрагенератор на 5 кіловат. І ўсё, няхай прадукуе электрычнасць і нічога не карыстайся з цэнтралізаванага забеспячэння гэтага. Толькі свая электраэнергія на ўсю хату. Адзінае, што шуму, праўда, будзе рабіць. Суседзі не падтрымаюць такі шлях эканоміі. Так, тым часам 460, то бок 170 праехалі ўжо. Сонечныя панелі хопіць. Сонечная панель, яна ж звычайна там максімальнай ёмістасцю 1,2 кВт, калі мова ідзе пра квадратны метр. Але праз тое, што яна... Як гэта, бляха? Яна не працуе заўсёды на максімальную сваю ёмістасць. Яна заўсёды ёй перашкаджае облака, нейкае воблака, той самы дождж, брудная паверхня, вось у гэта ўсё. То бок, у лепшым выпадку яна выдае 1 кВт у гадзіну. Вось, а так я бачу, што нават і паловы, троху меней за паловы, то бок 0,5 кВт. І ты ж ведаеш, што, напрыклад, чайнік, калі ты ўключаеш, гэта 1,2 кВт, то бок на гэта не хопіць. Так, хопіць, каб запаліць панель газавую. Гэта праўда. Лямпачку запаліць таксама хопіць з тэлевізарам. Але вось ежу прыгатаваць ужо будзе складаней. Адпрасаваць адзежу, тое самае, вопратку. Таксама будзе немагчыма з дапамогай панелі. Гэта трэба хаця б 4 такія панелі ставіць, каб яны забеспячалі патрэбу. Да і тое, што ты ўключаеш у розетку і ўсё ідзе ў такім выпадку, напрыклад, на прас. Так, ці на чайнік, а ўсё астатняе, што ў гэты момант выключаць. Такая сабе. Адзінае, што я ведаю пра сонечныя панелі, у чым перавага параўнання з генератарамі вось гэтымі паветранымі, гэта тое, што яны даўжэй працуюць без абслугоўвання. То бок ты іх усталяваў, і пакуль яны вось жывуць сабе, пакуль яны не сапсаваліся там гады. А ветрагенератар трэба абслугоўваць пастаянна. Дзесьці штосьці заменіць, дзесьці штосьці падмазаць. Гэта бесперапынная праца. Ой, падабаецца, слухайце, ляцець 120. Вось вам і аўтабаны нямецкія, якія дазваляюць такое рабіць.
307 километров, 306 засталося. З такою хуткасцю гэта прыблізна 20 хвілін, мабыць, нават меней. 12 якіх хвілін нават будзе, хутчэй за ўсё. Так, ну что такое? Спереду хтосьці выехаў і злева падціскае ўжо. Я табе дам. «130, во, бляха. Цікаво, ці панясе зараз калі-небудзь тут. Бо мне падаецца, гэта занадта. Калі ў цябе надважкі груз, трэба скінуць усё ж такі. Паттерновые дрэвы. Намаляваныя. Так, вось калі 120 я больш упэўнена сябе адчуваю, калі 130 ужо занадта. За хутка, мне падаецца, для гэтай машыны. Trzymaj się lewej strony. Моцна хочаш амерыканскія цягачы ў гульні. Ну, гэта толькі American Truck Simulator. У мяне ёсць такая думка, калі мы скончым з усімі дасягненнямі, ўжо перайсці тады на American Truck Simulator. Але ж гэта будзе супярэчыць рэчаіснасці, бо наколькі я ведаю, у Еўропе ж абмежаванне ёсць нейка на даўжыню цягача, правда? Не цягача, а разам з прычэпам, вось гэтай сцэпкі. Яна не можа быць даўжэй там за нейкі памер. Вось, з-за гэтага сюды не возяць. З-за гэтага сюды не трапляюць амерыканскія тракі, бо яны задоўгія. Увогуле хочацца больш цягачоў, бо большасць у краме гэта 2-3 мадэлі і іншыя мадыфікацыі. Так, я памятаю, ты пра гэта пісаў, што ну, сапраўды так і ёсць. Літаральна на кожную марку 2 мадэлі, літаральна. Вось, можа нават адна быць. Зараз узгадаю, дзе была адная. Не узгадаю. Памятаю, што недзе заходзіш у краму, і там літаральна 2 машыны стаіць розных мадыфікацый, але адна і тая самая мадэль. Там таксама катаюцца 80% на Volvo, ты маеш у Амерыцы на ўвазе, бо там няма гэтага правіла, не? У Амерыцы няма абмежавання на даўжыню счэпкі. У США, так. Хто там зноўку прычапіўся, адкуль, дзе? Сабака. Давай абганяй, паскуда. Дзе ты там ёсць? Во ён. Нарэшце абагнаў. То і нам можна ў такім выпадку ціснуць педаль у падлогу. 134 кілометры самі сябе не праедуць.
У ЗША я не памятаю. Мне падаецца, у ЗША магчыма ездзіць нават з 3 прычэпамі, правда ж? Падвойная сцэпка. Потым я ведаю, што аўтапаязды, аўтацягнік у іх немагчымы, а вось, напрыклад, у Аўстраліі магчымы. То бок там чапляюць 3, 4, 5 прычэпаў на адзін цягач. Дарэчы, амерыканскай вытворчасці часцей за ўсё. Яны ж там могуць быць шалёнымі гэтаю магутнасцю. 2000 коней, 3, 5200, мабыць, я нават чуў, такое было. 5200 коней, капец, бляха, рухавік. Так, вось, і цягаюць такім чынам па пустэлях гэтыя вось аўтацягнікі. Я не ведаю, дарэчы, вось, Філ, ты працуеш вось гэтай лагістыцы, то ты павінен ведаць, ну, хутчэй за ўсё ведаеш больш за мяне у гэтыя юрыдычныя нюансы. Бо я памятаю, калісьці глядзеў, чаму цягачы еўрапейскія, яны ўсе з абрубленай мордаю. Так, то бок яны ўсе вось маюць прамы кут у не параўнанні, а ў адношанні да дарогі. І вось там абгрунтоўвалі гэта тым, што ёсць абмежаванне на даўжыню цягача і прычэпа. Таму так робяць, каб больш прычэп, больш доўгі прычэп можна было падчапіць на такі цягач. Так, амаль што ўсе ездзяць са звычайнымі трэйлерамі. Кар-холлер, флетбэд для оверсайзу. Усё, гэта тып прычэпаў. Кар-холлер і флетбэд, так. Бескапотнікі, добра, як скажаш, ВРВ. Ты, бляха, вылез са свайго тоталвара. Пачуў ён. Так, ўжо 50 кіламетраў, дарэчы, мы ўжо набліжаемся да канца на сённяшні дзень. Ой, выдатна, без 15-13 гадзіна. Чвэрць да першай засталася ў нас. А мне падабаецца, слухайце, зараз ну, Філ і ВРВ, вы ж маладзейшыя, не разумееце гэтага, а я вось са сваімі малымі часам сцябуся з іх, таму што адзін, што другі, яны не разумеюць гадзіннікаў звычайных. Вось, то бок, калі ім кажаш там 5:30, яны, бляха, падвісаюць крыху, таму што ў сваёй галаве адразу малююць, што гэта такое. І калі, напрыклад, кажаш, то яны могуць памыліцца і падумаць, што гэта ў раніцу на 5:30, а не на 17:30. Красі. Смешныя такія, не магу. Вось, просто чаму згадаў, таму што зараз казаў чвэрць да першай, і яны просто, бляха, пад смяротнай казню, мне падаецца, і не здагадаліся, што гэта такое. Skręć w lewo. Ой, карацей, гэтая моладзь, шкаляры, прывыкшыя ўжо да гэтых звычайных гадзіннікаў. 12, 12:48, 15:37 і ўсё такое. А вось гэтыя чвэрці ці паловы. Ці яшчэ мне падабаецца, як яны падвісаюць, калі ім кажаш без 10 там. Без 10 хвілін 9. І яны ў сваёй галаве пачынаюць гэтыя вылічэнні. Такі глядзіш, просто думаеш, капец. Вось гэта, блядь, калькулятор у галаве ў людзей запрацаваў. Каб там былі нейкія шэсцерні былі, мне падаецца, такі бы скрыгат стаяў бы, вушы закладала б.
Та поехали, хлопцы, мы тут у троих, слухай. Самые великие, самые пригожие. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Ой, ой-ой, а что так узенько-то? Дякуй Богу, что мы не оверсайз тягнем, а просто тяжкий груз. Так, пакуль што мы тут едзем, я нагадаю вам, у пачатку стрыму казаў, паўдаруся зноўку, што заўтра будзе пятніца, але заўтра будзем гуляць у Mass Effect. Гэта ўсё з-за таго, што ў нас экзамен. Экзамен на веданне мовы польскай, і ён зойме, на жаль, увесь дзень. Prosto. Ён як пачнецца ў нас там зранку, тыпу о 10 ці 11 гадзіне, я ўжо не памятаю, а скончыцца толькі о 8 увечары. Вось, з перапынкам там будзе. Таму у суботу не будзе стрыму. І з-за гэтага прыйдзецца перанесці Mass Effect на заўтра. Вось так. Спадзяюся, гэта будзе апошняя серыя па трэцяй частцы Mass Effect. Таму... О, твою мать, чаму толькі 40, Курвіска. Ну ты паглядзі, толькі 40 досведу насыпляць. Паскуды. Ну так можна рабіць. Кагосьці зачепіў там. Не туди. Ну ось як у таких умовах можна давати 40 досвіду, ось когось так паркуватися. Козлы? Мне падаецца козлы. Я по-іншаму сказаць не могу про іх. Стоп, не туди. Так, раўняем. Так. Стоп, не туди. Ёсть.
Лічы, што ёсць. Блядь, ты серьезно? Разумееце, я зараз уже даехаў до конца. І ведаеце, чаму яна не дае мне зараз аддаць? Таму што доўгі прычэп. А зона разгрузкі намаляваная пад рампаю. Яна не хоча браць у залік. Твою мать. Это я так мяркую, што я не трапляў, з правага боку чапляўся. Добра, за 40. І на тым дзякуй. Усё. Сюды захаваць гульню, вядома. Першую спробу ўсё яшчэ. На гэтым мы скончылі. Дзякуй усім велічэзна за прагляд. Зараз пойдзем паглядзім, што ў нас маецца на твічы, каго можна зарэйдзіць. Тут хто там, як звычайна, ёсць жывы? Ці ёсць увогуле хтосьці жывы? Ралеф ёсць жывы. Ну што ж, адзіны. Значыцца, паехалі да яго. Усё, усім велічэзна дзякуй, як заўсёды падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Дзякую вам, хлопцы, што былі са мной, размаўлялі, ўсё такое. Так што усім добрага настрою, усім пакуль.